Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сергея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. 14 мая 1995 году адбыўся рэферэндум па змене дзяржаўнай сімволікі, ліквідацыі статусу беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай, праве прэзідэнта распускаць парламент і эканамічнай інтэграцыі з Расіяй. Ён быў прызначаны з парушэннем Канстытуцыі законаў. Дастаткова сказаць, што ў часе прызначэння 19 дэпутатаў Верхоўнага Савета былі збітыя ў зале парламенту. Сёння пра то, як гэты рэферэндум праходзіў. Галоўнай асаблівасцю было тое, што апаненты Лукашэнкі былі фактычна пазбаўленыя права голасу. Пра ідэалагічнае забеспячэнне рэферэндуму распавядалі на хвалях Радыё Свабода Кастусь Бандарук і Жанна Залозная. Сродкі масавай інфармацыі на Беларусі, пазбаўленыя права на свабоду выказвання, загнаныя ў сферу абслугі, пачынаюць выконваць ролю прыватных раменяў пэўных уладных структураў. Гэтым самым яны ператвараюцца ў сацыяльна небяспечны фактар, які пагражае духоўнай дэградацыяй грамадства вяртаннем у тыя часы, калі ідэалагічная апрацоўка, дэмагогія і хлусня былі ўзведзены ў ранах дзяржаўнай палітыкі. Ля мікрафону Жанна Залозная. Разам з адраджэннем старой ідэалогіі аднаўляюцца і старыя метады кіравання. І вось ужо радыё і тэлеэфір служыць не дзеля выказвання розных думак, меркаванняў, волевыяўлення народу, а сродкам фарміравання грамадскай думкі ў адным пракамуністычным і прарасійскім накірунку. Не перавяліся ў нас і творцы шэдэўраў эпісталярнага жанру. З-пад іх пяра і выйшаў дакумент пад назвай «План мерапрыемстваў па забеспячэнню правядзення рэферэндуму 14 травеня 1995 года». З планам гэтым азнаёмлены кіраўнікі рэдакцыйных калектываў, журналісты дзяржаўнага радыё і тэлебачання. Дакладна акрэслены і мэты. Цытую, першае. Сфарміраваць у насельніцтва Рэспублікі Беларусь жаданне прыняць удзел у рэферэндуме. Другое. Жаданне прагаласаваць за па прапанаваных пытаннях рэферэндуму. Для маладзёжнага радыё рэкамендацыі наступныя. Арганізоўваць канцэрты пад назвамі. Назвы цытую на мове арыгіналу. Оба языка нам дорагі. Музыканты за двуязычие. Мы паём на двух языках. Кароткія выступленні за рэферэндум неабходна ўключаць паміж музычнымі нумарамі. Вось цікава, на якой мове маладым музыкантам спяваць нацыянальны гімн. Відаць, на двух дзяржаўных мовах, а можа адразу на расейскай. А вось што рэкамендуецца рабіць па другой праграме рэспубліканскага радыё. Рыхтаваць цыклавыя перадачы з філолагамі і гісторыкамі пад назвай «Родной ли беларусу русский язык», а таксама перадачы на тэмы «Все мы из славянской колыбели, на каком языке говорил Скорина». Зноў цытую. Кантроль за зместам падрыхтаваных радыёперадач здзяйсняецца Ядранцавым. Невялікая даведка. Владимир Ядранцаў, намеснік старшыні Белтэлерадыёкампаніі. Дзеля забеспячэння паспяховага выканання прапанаваных мерапрыемстваў мэтазгодна на перыяд правядзення кампаніі сфарміраваць пастаянную каманду выступаючых. І далей спіс з 25 чалавек, а сярод іх, назову толькі некаторых, Мікалай Сергеяў, старшыня Славянскага сабора Белая Русь, Юрый Дудзінаў, кіраўнік прэс-службы Славянскага сабора Белая Русь, Тацяна Пекунова, камітэт за свабодны выбар мовы вывучання, небезвядомы доктар філасофскіх навук Валянцін Акулаў. І яшчэ адна рэкамендацыя. Зноў цытую. У групу выступаючых мэтазгодна ўключыць вядомых дзеячоў культуры, якія раней выказваліся станоўча па пытаннях аб'яднання з Расійскай Федэрацыяй і двухмоўю. У тыя дні адзін з каментатараў Радыё Свабода адзначаў, што асноўная мэта дзяржаўнай прапаганды – гэта, цытую, ажывіць прасавецкія сентыменты і адкінуць усё здабытыя за гады незалежнасці. Асабліва гэта выявілася ў дні святкавання 50-годдзя перамогі над фашызмам. Пры гэтым асноўна, як гаворыцца, фокус групай былі ветэраны. У Верхоўным Савеце 30 дэпутатаў ветэранаў складалі самую пракамуністычную, праімперскую, антынезалежніцкую, антыбеларускую сілу. І гэтая група, на мой погляд, адыграла чорную ролю ў найноўшай беларускай гісторыі. Святкаванне Дня перамогі ўлады правялі пад савецкімі чырвонымі сцягамі,
практычна не выкарыстоўваючы дзяржаўныя бел-чырвона-белыя. Адбывалася рэанімацыя савецкай камуністычнай ідэалогіі. Менавіта гэтак прайшлі ўрачыстасці ў горадні, пра што распавядаў на хвалях Радыё Свабода Сергей Астравец. У горадзе адбыліся два урачыстыя сходы, асобна гарадскі і абласны. На апошнім не было нават дзяржаўнага сцягу, адныя чырвоныя, а на беларускай мове выступіў толькі старшыня аблсавету Домаш. Карацей, сход нагадваў старыя часы існавання СССР. Пра тое, як адзначалі дзень перамогі ў Менску, што гаварыў Александр Лукашенко і якія рэпартажы гучалі па дзяржаўных тэлебачання і радыё, з Менску перадавала Галіна Айзенштадт. Александр Лукашенко гаварыў пра тое, што дзень перамогі займае асаблівае месца ў шэрагу дзяржаўных і нацыянальных святаў. Прэзідэнт зазначыў, што для адных мінулая вайна, другая сусветная. Для нас жа яна была і будзе вялікай айчынай. Цэлы дзень па тэлебачанню даецца мікрафон ветэранам, якія толькі і гавораць, наколькі моцным было маральна-палітычнае адзінства савецкага народа ў гады вайны і савецкі патрыятызм, і трэба ўсё гэта вярнуць. А адзін заўважыў, што ў вайну усе мы, незалежна ад нацыянальнасці, былі расіянамі, і неабходна не забываць аб гэтым. 6 ветэранаў па праспекту Скарыны да плошчы Перамогі таксама прайшло па чырвонымі сцягамі, партрэтамі Леніна і Сталіна. Такім чынам, савецкая сімволіка, мадыфікаваны варыянт, якой хацеў весці Лукашенко ў якасці дзяржаўнай, партрэты Леніна і Сталіна. Адначасна міліцыя не дазваляла моладзі выкарыстоўваць бел-чырвона-белы сцяг, на той момант яшчэ дзяржаўны. Пра гэта распавядаў слухачам Свабоды Эдвард Тарлецкі. Дзяржаўныя сцягі можна было лёгка пералічыць, хіба каля 5. Чырвона-зялёныя штандары і партрэты Леніна ды Сталіна пераважалі над натоўпам. Роўныя шэрагі людзей скіроўваюцца да пляцу Перамогі, на чале прэзідэнт з чырвоным бантам. Да яго раз-пораз падбягаюць дзеці, ён бярэ іх на рукі і моцна сціскае ў абдымках. Гаспадар Абрамовіч, старшыня цэнтр выбаркаму, напярэдадні свята назваў лічбу, ля 9 мільёнаў даляраў пайшло на святкаванні. Дзесьці ля падыходу да пляцу Перамогі, акурат ля дзяржаўнага цырку, моладзь з беларускімі сцягамі далікатна да гонару міліцыі выводзяць з натоўпу. Віктор Алампію, дэпутат Верховнага Савета. Становіцца вельмі сумна. От зараз мы стаім невеличкую группу белорусской молоди, якая пришла под государственными стягами, перекрывая отряд, может тут, если всех полечить, 3 шеренги работников внутренних справ, тоже в белорусской форме, тоже с белорусскими символами. На жаль, люди этой Беларуси прожили, можно сказать, 50 год задарма, не осознав себе людьми свободной, незалежной Беларуси. І зусім выпадковая жанчына. Позор для Беларуси, что державные стяги не пускают на площадь. Люди есть першага и другого сорта. Першага с червоным стягом, а за другого с бел-червоным стягом. На Беларусі свята закончыцца яшчэ адным салютам, але без адчування супакою і еднасці у Еўропе, што перамагла 50 гадоў таму. Пакуль ёсць тыя, што выкарыстоўваюць святыя пачуцці людзей. І ці прыйдзе гэтая еднасць, пакуль 10-гадовы Андрэй упэўнены, што ён ведае праўду. На маніфестацыі Андрэй ледзь утрымліваў у руках зялёна-чырвоны сцяг з сярпом і молатам. Это не бел-чырвона-белы сцяг, пад якім паліцаі, напрыклад, спалілі вёску Хатынь. А гэта настоящий сцяг Белорусской Республики. А тут тебе рассказываю про то, что полицаи спалили вёску Хатынь под бел-чырвона-белыми стягами. И в книжках читал, и так слышал. Кто ты тебе белоруску так добро научил говорить? Никто, я сам белорус, так ведаю, мол. Гэтаму хлопчыку Алексею цяпер 34 гады. Цікава, як склаўся ягоны лёс. І цікава, калі ў яго ёсць дзеці, ці ведаюць яны сёння праз больш як 20 гадоў пасля рэферэндуму беларускую мову. 9 траўня 95 году улады адзначылі дзень перамогі, рэанімуючы настальгічныя пачуцці людзей старэйшага пакалення
у мэтах прываблівання іх на ўчасткі ў дзень рэферэндуму за змену дзяржаўнай нацыянальнай сімволікі на мадыфікаваную савецкую. Аднак святкаванне ў савецкім стылі было толькі часткай прапагандысцкай кампаніі супраць нацыянальных сімваляў, супраць беларускай мовы і, як назваў яго Васіль Быкаў, палітычнага авангарду дэмакратычнай часткі грамадства Беларускага народнага фронту. Нагадаю, што адначасна з рэферэндумам адбываліся і парламенцкія выбары, і Беларускі народны фронт выставіў сваіх кандыдатаў па большасці акругаў. За некалькі дзён да галасавання па тэлебачанні быў паказаны фільм рэжысэра Азаронка «Нянавісць дзеці хлусні», які ўвайшоў у найноўшую гісторыю Беларусі як першы прыклад таго, што атрымала назоў «чорны піяр». Перад мікрафонам Радыё Свабода быў Александр Лукашук. За 3 дні да выбараў беларускае тэлебачанне паказала прапагандысцкі фільм, накіраваны супраць Народнага фронту і дзяржаўнай сімволікі, у якім прапагандуюцца ідэі славянскага сабору з цынізмам і дзеяздзек над ахвярамі камунізму. З каментаром наш менскі корэспандэнт Валентин Жданко. Гэты фільм пад назвай «Нянавісць дзеці хлусні» актыўна рэкламаваўся афіцыйнай прапагандай задоўга да таго, як 10 мая у лепшы эфірны час быў паказаны па беларускім тэлебачанні. Відавочна, за 3 дні да выбараў і рэферэндуму яму была адведзеная роля агітацыйнай зброі супраць самага небяспечнага палітычнага праціўніка цяперашніх уладаў Народнага фронту і супраць нацыянальнай гістарычнай сімволікі, пытанне, пра якую у прэзідэнцкім рэферэндуме, як паказваюць сацыялагічныя пытанні, можа быць прайграна Лукашэнкам. Фільм прасякнуты праімперскай і антыбеларускай ідэалогіяй славянскага сабору «Белая Русь». Зрэшты, іншага і нельга было чакаць ад яго стваральнікаў, прыхільнікаў гэтай палітычнай арганізацыі рэжысёра Юрыя Азаронка і акцёра Владзіміра Гасцюхіна. Ключавыя ідэі і паняцці, якія укладваюцца ў вушы і вочы гледачу на працягу ўсяго фільма, гэта даўно вядомы набор міфаў пра ворагаў славян, пра змову супраць Расіі, сусветнага капіталу і сіянізму, пра пагрозу з захаду. Увасабленнем гэтага зла Азаронак і Гасцюхін спрабуюць паказаць Народны фронт. Увесь фільм пабудаваны на тым, што сюжэты з мітынгаў і сходаў БНФ перамяжоўваюцца кадрамі трафейнай кінахронікі пра часы акупацыі. Прычым акцэнт робіцца на нацыянальных сімвалах, якія выкарыстоўвалі калабаранты ў часе вайны. Правда, разабрацца на чорна-белай старой стужцы у сімвалах надзвычай складана, так што Гасцюхін за кадрам тлумачыць, як трэба правільна разумець ягоныя ідэі. Увогуле, пра аб'ектыўнасць, праўдзівасць, сумленнасць, маральнасць фільма гаварыць не даводзіцца. Чаго варты адзін толькі сюжэт пра курапаты. На экране некалькі асобаў старэчага ўзросту, прозвішчы якіх не прыводзяцца, сцвярджаецца толькі, што яны з нейкай грамадскай камісіі, дык вось гэтыя асобы, стоячы ля раскапаных курапацкіх магілаў, даводзяць, што расстраляныя тут не нашы, а яўрэі з еўрапейскіх краінаў. І расстрэльвалі іх, маўляў, не энкавэдзісты, а фашысты пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Як рэчавы доказ, герой сюжэту круціць у руках залаты медальён, знойдзены ў магіле. І выразна бачна, што гэта каталіцкі медальён, а на знойдзеных рэчах відаць надпісы на польскай мове. Зразумела, што гэта маглі быць рэчы беларуса-каталіка ці паляка з заходняй Беларусі, але ні гэтага, ні іншых даўно вядомых і даказаных фактаў не гучыць з экрана. Замест таго, галасоўныя абвінавачанні, маўляў, Пазняк адкрыў не тыя, не нашы магілы, а цяпер па яго віне тут вядуцца марадзёрскія раскопкі. На падобных да гэтага прыёмах, маніпуляцыях фактамі, монтажы, узятых з архіваў КДБ відэаматэрыялаў, некарэктных цытатах пабудаваны ўвесь гэты фільм, класычны ўзор нізкапробнай прапаганды, выраблены па рэцэптах камуністычных ідэолагаў. Такое ўражанне, што аўтараў зусім не клапоціць ні ўзровень аргументацыі, ні дакладнасць фактаў, ні лагічнасць параўнанняў. Народны фронт, паводле іхняй логікі, вінаваты ва ўсім. У тым, што моладзь спявае не тыя песні, якія падаваюцца Азаронку і Гасцюхіну, што мастакі-авангардысты малююць не ў той манеры, якую яны лічаць сапраўды славянскай. Заключны акорд фільма, працяглы сюжэт з творчай вечарыны ў доме літаратара,
поэта и лидера организации «Правый реванш» Славомира Адамовича. Показывается, як подчас импрезы пьяноватый Анатоль Сыс ходит по зале с пляшкой горелки, а после Адамович, рассказывая про сумнівные идеи своей организации и про некие радикальные планы. Дозвольте, але при чим тут Народний фронт, причем символіка, Пазняк, Курапаты. А тим часом голос за кадром, грунтуючися на гэтых смешных кадрах бяскрыўднай тусовкі каля ваеннай моладзі, узносіцца да ўсяленскіх абагульненняў, у якіх у адзін шэраг ворагаў панславізму і недобразычліўцаў СС «Белая Русь» пастаўлены Пазняк і нямецкі кайзер, Клінтон і Даллас. Прымітыўная, яўна тэндэнцыйная, але зусім не бяскрыўдная прапаганда, заняўшы пануючае становішча ў дзяржаўным эфіры, здольная істотна паўплываць на вынікі выбараў і рэферэндуму. Са сваімі ўражаннямі пра фільм «Азаронка і Гасцюхіна ненавісць» патэлефанаваў у Менскае бюро беларускай службы «Радыё Свабода» прафесар Алексей Саламонаў. Уражанне ад фільма «Дзеці лжы», які быў паказаны ўчора, засталося вельмі страшэнным. Страшэнным перш-наперш таму, што выкарыстаны дзяржаўныя магчымасці беларускага тэлебачання для зману народа. Я б сказаў, для большым злачыннага зману. Адразу звярну ўвагу на тое, што недаўна прэзідэнт выказаў загад аб роўнасці для ўсіх прадвыбарных умоў. Гэта значыць для ўсіх рухаў, для ўсіх удзельнікаў, для кандыдатаў у дэпутаты. А што ж атрымліваецца? Гэты фільм злачыннае парушэнне нават паняцця той роўнасці, бо інакш патрэбна, напрыклад, сёння 11 мая паказваць таксама на працягу 1 гадзіны фільм аб сапраўднай звышзлачыннасці камуністычнага рэжыму, злачыннасці для ўсяго чалавецтва, якое будзе доўга-доўга на працягу многіх дзесяцігоддзяў расхлёбвацца, папросту кажучы, ад таго, што нарабіў камуністычны рэжым. Але такога фільму не будзе. Значыць, ёсць падставы ўзбужаць справу аб неправядзенні выбараў і рэферэндума або аб адмене іх вынікаў. Гаварыў прафесар Алексей Саламонаў. Перад галасаваннем у тэлевізійным эфіры выступіў і Александр Лукашенко. Пра гэта распавяла на хвалях свабоды Галіна Айзенштадт. Адчувалася, што рэжысура яго знаходжання ў тэлеэфіры добра прадумана. У студыю запрасілі не журналістаў, а як выказаўся вядучы Эдуард Мельнікаў, гасцей з Менска і Менскай вобласці. Іх, аднак, не прадставілі спачатку, хто яны, і, відаць, не выпадкова, каб не насцярожыць пэўную частку тэлегледачоў. Бо калі ў канцы перадачы было дадзена слова некаторым з іх, дык стала зразумелым, па якому прынцыпу іх падбіралі. Гэта былі даярка і старшыня калгаса са Смалевіцкага раёну, ветэран, урач, дзве прадстаўніцы так званага камітэта за свабодны выбар языка і некалькі інтэлігенцыі, якія падзяляюць ідэю прэзідэнта, агульнасці славян і іх аб'яднання. Сярод іх кінарэжысёр Віктор Тураў, мастацтвавед Андрэй Савіцкі, які ўдзельнічаў у фільме «Нянавісць», здзекліва распавядаючы пра мастакоў суполкі «Пагоня» на чале з Алесем Марачкіным. Дарэчы, гэты фільм сёння зноў пакажуць па тэлебачанню, яго вельмі хваліў прэзідэнт. На гэты раз Савіцкі абураўся выданнем у Беларусі кніг беларускіх эмігрантаў, мімаходзь падкусіўшы Міністэрства культуры і друку за тое, што дазволіў выдаць іх, бо многія з іх, зазначыў ён, крывавыя здраднікі. Александр Лукашенко паабяцаў, што больш такога ён не дапусціць. Між іншым, прэзідэнт не ухваліў і, як ён выказаўся, шабаш з усяго свету пры патуранні асобных палітыкаў. Відаць, ён меў на ўвазе першы з'езд беларусаў свету. Яшчэ адной адметнай рысай учарашняга тэлемерэпрыемства з удзелам Александра Лукашэнкі было ўключэнне абласных студый.
Віцебчане і магіляўчане асабліва пастараліся дагадзіць прэзідэнту. Вядучы з Віцебска гаварыў аб традыцыйнай дружбе з Расіяй, мяжа з якой у віцеблян найдаўжэйшая, аб неабходнасці знішчыць бар'еры, якія перашкаджаюць ёй. Аб тым жа і Магілёўскі, пра Мсціслаўскі раён, паказаўшы фільм з адной вёскі, якая некалі была расійскай, а потым папрасілася ў Беларусь. Як дружна жывуць рускія і беларусы, як ухваляюць палітыку Лукашэнкі. Прэзідэнт застаўся вельмі задаволены гэтым і падзякаваў ім. Аднак непрыемных пытанняў яму не ўдалося пазбегнуць. У Лукашэнкі цікавіліся, напрыклад, пытанне было з Брэсту, ці трэба марнаваць сродкі на рэферэндум, мяняць назву вуліцы сцягоў, калі студэнтам не выплачваюць стыпендыю. Але найбольш непрыемнае задала дырэктар гомельскай сярэдняй школы Тацяна Цыганок. Што падразумевае прэзідэнт пад статусам роўнасці рускай мовы з беларускай? Бо ёсць жа закон аб дзяржаўнасці беларускай мовы. Яна была адной з нямногіх, хто гаварыў з прэзідэнтам па-беларуску. А старшыня гарсавецкай камісіі па адукацыі з Гродна з'едліва спыталася ў прэзідэнта, чаму ён уводзіць двухмоўе, а не 3-4, бо ёжа прынамсі у іх вобласці і шмат палякаў і украінцаў. Лукашенко на гэта адказаў тое ж, што і заўсёды, няхай вырашае народ, да якога ён увесь час звяртаўся з просьбай падтрымаць яго і ухваліць усе 4 пункты рэферэндуму. Ён паведаміў таксама, што хутка ў Мінск прыедуць Сабчак і Лужкоў, каб заключыць дагаворы з Беларусю. Наеліся польскай бульбы, з'едліва заўважыў Лукашенко, але галоўную мэту схіліць на свой бок людзей, каб яны падтрымалі рэферэндум, ён не забываў, нават робячы адступленне, як і пастаянна крытыкаваць БНФ. Некалькі нязручных для Лукашэнкі пытанняў у часе прамога эфіру, бадай што адзіная супярэчная ягонай пазіцыі, што прагучала ў тыя перадрэферэндумныя дні ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання. На дзяржаўным тэлебачанні радыё у дзяржаўных газетах была усталяваная надзвычай жорсткая цэнзура. У выступах кандыдатаў дэпутата ад БНФ і іншых дэмакратычных арганізацый выразаліся ўсе выказванні на карысць пагоні і бел-чырвона-белага сцяга за беларускую мову як адзінадзяржаўную, што, дарэчы, было наўпроставым парушэннем закона аб рэферэндуме, які прадугледжваў роўныя магчымасці агітацыі за і супраць. І яшчэ пра ўладную прапагандысцкую машыну. На тэлебачанні і радыё не дапускаліся не толькі меркаванні апанентаў Лукашэнкі, але і адлучаліся ад эфіру журналісты, якія дазвалялі сябе усумніцца ў слушнасці дзеянняў і прапаноў прэзідэнта. У гэтым сэнсе паказальная гісторыя Павла Шарамета, які вёў папулярную аналітычную тэлеперадачу «Праспект». У першыя месяцы пасля абрання Лукашэнкі перадача гэтая мела прапрэзідэнцкі характар. Ва ўсялякім разе Шарамет не абыходзіўся без з'едлівых кпінаў у бок апазіцыі БНФ, хаця таго, што рабілі афіцыйныя прапагандысты, ён сабе не дазваляў. А вось пасля абвяшчэння рэферэндуму і збіцця дэпутатаў у авальнай зале Павел Шарамет заняў іншую пазіцыю. Да чаго гэта прывяло у рэпартажы, які прагучаў на хвалях Радыё Свабода. Поўная ўседазволенасць і беспакаранасць дзеянняў у ажыццяўленні ціску на сродкі масавай інфармацыі з боку чыноўнікаў ад улады нараджаюць усе новыя факты пазбаўлення права на свабоду выказвання. І ўжо не проста аднаўлення, а панаванне палітычнай цэнзуры падчас перадвыбарчай кампаніі становіцца нормай жыцця на Беларусі. Для мікрафону Жанна Залозная. Падчас выбарчай кампаніі мас-медыа не толькі не могуць стаць сродкам асветы выбаршчыкаў і трыбунай для выказвання напярэдадні рэферэндуму розных меркаванняў, а з кожным днём усё больш пераўтвараюцца ў рупар прэзідэнцкай улады. Ва ўчарашнім вечаровым тэлеэфіры за бляскам святочнай трансляцыі з мінскага стадыёна «Дынама», якая праходзіла пад назвай «Свята перамогі свята горада», гледачы нават і не заўважылі, як развіталіся са сваёй любімай, адной з самых папулярных па рэйтынгавых апытаннях інфармацыйна-аналітычнай перадачай «Праспект». Учарашні выхад на экран, дарэчы, у паўторы і ў скарочаным варыянце гэтай праграмы стаў апошнім.
Так вырашыў аўтар і вядучы праспекта Павел Шарамет, які засведчыў сваё рашэнне ў заяве на звальненне. Павел, ці можна было прадбачыць нават некалькі месяцаў назад такое развіццё падзей? Праграма «Праспект» — адна з самых папулярных праграм, якая транслявалася па беларускім тэлебачанні, нейкі пэўны час лічылася новой прэзідэнцкай праграмай. І тое, што сёння адбываецца, як гэта ўсё суаднесці, як гэта ўсё прааналізаваць? На мой погляд, за апошнія 9 месяцаў у беларускай палітыцы ідзе канцэнтрацыя паўнамоцтваў исполнительнай улады ў руках адміністрацыі прэзідэнта. І прэзідэнту зараз не патрэбныя ніякія аб'ектыўныя альбо незалежныя аглядальнікі асабіста ў сродках масавай інфармацыі, якія кантралююцца государствам і адміністрацыяй прэзідэнта. Таму, на мой погляд, такая судьба у праграмы «Праспект». Давленне на праграму мы пачалі адчуваць пасля прыходу на пасаду на начальніка управлення абшчыннай грамадскай інфармацыі спадара Заміталіна, які некалькі разоў нас афіцыйна папярэджваў адносна праграмы. Напрыклад, дзень таму ён казаў мне, што калі я хачу захаваць праграму, то я павінен не трогаць тему референдума. Я вырашыў, што калі ў краіне няма нармальнай палітыцы, то і не павінна быць ніякіх нармальных тэлевізійных праграмах палітыцы, каб не рабіць двойную рэальнасць і не іскаць сэнс там, дзе яго на самай справе няма. У апошняй перадачы «Праспект» гаварылася пра тое, што змена сімволікі не надасць нашай краіне павагі і аўтарытэту ў вачах міжнароднай супольнасці. Пасля выступлення геральдзіста-навукоўца Тітова пра карані нацыянальнай сімволікі вядучаму належалі словы, што, на жаль, дзень перамогі не стане днём агульнанацыянальнага прымірэння. Тое, што учора убачылі на экране тэлегледачы, было ускарочаным і адмантажаваным пад пільным вокам кіраўнікоў выглядзе. Павел, што больш за ўсё раздражніла ў гэтай апошняй перадачы кіраўнікоў? Частка і была выразана частка пра сімволіку, бела-чырвона-белы сцяг і пра пагоню. Калі я разважаў наконт таго, колькі грошаў трэба будзе патраціць, каб змяніць усю сімволіку, што трэба будзе знішчыць грошы, якія былі надрукаваны пры Кебічы, знаходзяцца ў Нацыянальным банке, трэба будзе знішчыць новыя парта, печаці, штампы, нават там гузікі на мундзірах міліцыянтаў. Вось гэта частка найбольш раздразніла тех, хто вырашыў скараціць праграму. Дзяржаўныя органы ўлады, уводзячы манаполію на ісціну, па сутнасці дэманструюць жаданне падпарадкаваць сабе грамадскую думку. Перад рэферэндумам мы, дэпутаты апазіцыі БНФ, зрабілі апошнюю спробу прабіцца ў тэлевізійны эфір, пра што і распавялі на прэсавай канферэнцыі. Рэпартаж з прэсавай канферэнцыі на хвалях свабоды вёў Алесь Хмяльніцкі. Першым слова ўзяў Зянон Пазняк. Ён сказаў, што на Беларусі зусім не відаць, што краіна рыхтуецца да выбараў, а многія нават проста не ведаюць, што яны наогул адбудуцца. Больш таго, нават участковыя выбарчыя камісіі не інфармаваныя, якія кандыдаты праходзяць па іх акрузе. Далей Зянон Пазняк паведаміў, што на сойме БНФ быў зроблены аналіз перадвыбарчай сітуацыі. Сойм прыйшоў да высновы, што уладамі робіцца ўсё, каб сарваць выбары, каб выбары не адбыліся. Хаця выклікае здзіўленне пэўная супярэчнасць такіх дзеянняў, паколькі улады выступаюць за тое, каб адбыўся рэферэндум. Нас непакоіць, што парушаюцца правы чалавека, што парушаюцца законныя правы грамадзян і на агітацыю, і на інфармацыю аб выбарах. І нас непакоіць, што ўсё гэта сведчанне адной палітыкі, накіраванай на стварэнне аўтарытарнага дыктатарскага рэжыма на Беларусі. Якія ж гэта роўныя магчымасці, калі выканаўчая ўлада адхіліла ад удзелу ў сродках масавай інфармацыі альтэрнатыўную палітычную сілу, Народны фронт. Якія ж гэта роўныя магчымасці,
калі выканаўчая ўлада выкарыстоўвае радыётэлебачанне для прапаганды сваей палітычнай пазіцыі і для ўздзеяння на выбаршчыкаў. Далей слова ўзяў Сергей Навумчык, які звярнуў увагу на заангажаванае асвятленне беларускімі сродкамі масавай інфармацыі перадвыбарчай барацьбы і паведаміў пра зварот да старшыні беларускай нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рыгора Кіселя. Сутнасць у тым, што Народны фронт як палітычная сіла не мае магчымасці выказаць сваю пазіцыю і па пытаннях, якія выносяцца на рэферэндум, і мы не маем магчымасці абвергнуць тую дэзінфармацыю пра Беларускі народны фронт, якая ідзе і з вуснаў найперш прэзідэнта, і з вуснаў некаторых недобрасумленных каментатараў у дзяржаўных сродках масавай інфармацыі. У адпаведнасці з законам аб выбарах дэпутатаў Верховнага Савета і законам аб всенародным галасаванні рэферэндуме дэпутаты Пазняк, Баршэўскі, Навумчык звярнуліся з просьбай да старшыні нацыянальнай тэлерадыёкампаніі Кіселя прадаставіць групе дэпутатаў апазіцыі БНФ у колькасці 5 чалавек 45 хвілінаў прамога тэлевізійнага эфіру ў суботу 13 мая 1995 года. Сойм партыі БНФ прыняў ухвалу «Рэферэндум падман народу», у якой дадзена ацэнка рэферэндуму, гаворыцца аб парушэнні законаў і канстытуцыі, аб маніпуляцыі грамадскай свядомасцю, аб расколе грамадства, аб матэрыяльных стратах, якія панясе Беларусь у яго выніку. У якасці сённяшняга каментару да ўласнай заявы як колішняга дэпутата Верховнага Савета, якая прагучала ў эфіры «Свабоды» амаль чвэрць стагоддзя таму, скажу, што, нягледзячы на закон аб статусе дэпутата і закон аб рэферэндуме, ні 45 хвілінаў тэлеэфіру, ні 15 хвілінаў, ні нават 10 секундаў дэпутатам БНФ прадастаўленыя не былі. Перад галасаваннем да грамадзянаў Беларусі звярнулася група дэпутатаў Верховнай Рады Украіны у спробе засцерагчы ад кроку, які, на іх думку, меў на мэце знішчэнне беларускай дзяржаўнасці. Пра гэта на хвалях «Свабоды» распавядала Галіна Прыгара. Як стала вядома, агенцтву «Павет» 9 дэпутатаў украінскага парламенту, сярод якіх Вячеслав Чарнавіл, Дмітро Паўлічка, Іван Драч і Алесь Ганчар прынялі зварот да грамадзян незалежнай Беларусі. Рэферэндум навязаны вашаму народу ворагамі беларускай дзяржаўнасці, гаворыцца ў звароце. Гэтая падзея, якая можа абярнуць вас у новых рабоў новай імперыі, што пакуль яшчэ прыкрываецца назвай СНД. Калі вы прагаласуеце супраць дзяржаўнай сімволікі, то вы здрадзіце ўласнай гісторыі, якая неаднаразова дэманстравала нацыянальныя беларускія сімвалы у моманты свайго найвялікшага духоўнага ўзнясення. Калі вы прагаласуеце за інтэграцыю з Расіяй, то здрадзіце Каліноўскаму ды іншым змагарам за дзяржаўную незалежнасць Беларусі. Вы ўжо не будзеце той славутай грамадой беларусаў, якая выйшла на гістарычную арэну, каб па словах Янкі Купалы людзьмі звацца. Калі вы прагаласуеце за дзяржаўнасць расійскай мовы на ўласныя зямлі, то вы асудзіце на смерць мілагучную мову Скарыны і Коласа, Богдановича і Купалы, Быкова і Барадуліна. І ворагі беларускія мовы, якіх добра бачыў вялікі патрыёт Янка, ужо ніколі не дадуць ёй узняцца. Двухмоўе, лічаць украінскія парламентарыі, гэта гадзючае двуязычие, якое прапануецца з адной мэтай забіць беларускую мову, беларускую культуру, знішчыць фундамент беларускай дзяржаўнасці. Расійскія шавіністы сцвярджаюць, што беларусы, расійцы ды украінцы падобныя, але ніколі не гавораць, што мы роўныя, бо не прызнаюць правоў беларусаў ды украінцаў на такую ж дзяржаву, як маюць самі. Усе народы падобныя адзін да другога, але найважнейшая іх прыкмета тая, што яны раўнапраўныя. Калі нацыянальная ідэя беларушчыны будзе раздаўленая рэферэндумам, то гэта будзе ударам у самае сэрца Украіны, бо імперская Москва, паглынуўшы Беларусь, пажадае чарговыя ахвяры. Дарагія браты і сёстры, хай і вам, і нам прыкладам будзе не шматколькасны, але магутны чачэнскі народ, які сёння распяты на крыжы за вашу і нашу свабоду. Не здрадзьце нам, украінцам, вашым бліжэйшым братам,
А галоўнае, не адступіце ад сваіх заваёваў, ад уласнага дзяржаўніцкага духу, які падтрымлівае Еўропа і ўвесь свет. Яшчэ ніводзін народ на зямлі не зведаў такой крыўды і такога прыніжэння, як беларусы. Мы верым, што настаў час адраджэння Беларусі, і ніхто не здолее спыніць вясну, якая нарадзілася ў Белавежскай пушчы на вашай зямлі, адзначаецца ў звароце групы украінскіх дэпутатаў да грамадзянаў Беларусі. Галіна Прыгара, агенцтва «Павет», Менск. 14 траўня адбыўся рэферэндум, сумешчаны з першым турам выбараў у Верховны Савет 13-га склікання. Паводле афіцыйных дадзеных, за наданне расійскай мове статусу дзяржаўнай выказаліся 83% тых, хто прыйшоў галасаваць. За новыя прасавецкія дзяржаўныя сімвалы 75%. За эканамічную інтэграцыю з Расіяй прагаласавалі 83% і за права прэзідэнта распускаць парламент 77% удзельнікаў галасавання. Беларускі народны фронт заявіў, што не прызнае вынікаў рэферэндуму, паколькі вынесеныя на яго пытанні супярэчылі Канстытуцыі, у часе прызначэння рэферэндуму былі збітыя дэпутаты Верховнага Савету, апаненты прэзідэнта не мелі гарантаванага ім законам доступу да сродкаў масавай інфармацыі, былі і зафіксаваныя фальсіфікацыі на ўчастках. Аднак адразу пасля галасавання бел-чырвона-белы сцяг быў зняты, дакладней сказаць, сарваны з будынку адміністрацыі прэзідэнта. Перад мікрафонам «Свабоды» Сяржук Сокалаў-Воюш. На будынку адміністрацыі прэзідэнта, былой сядзібе Верховнага Савета, замест бел-чырвона-белага з'явіўся чырвона-зялёны сцяг. Сведкамі гэтага былі некалькі журналістаў, якія стаялі на ходніках ля прэзідэнтуры. З падрабязнасцямі ля мікрафонаў Эдвард Тарлецкі. Роўна ў 16:10 учора на доме, цяпер ужо прэзідэнтавым, быў спушчаны бел-чырвона-белы сцяг, а яшчэ праз 10 хвілінаў узняўся іншы чырвона-зялёны з арнаментам. Ад учора Беларусь пачала жыццё пад новымі старымі сімволямі. Шчаслівыя твары удзельнікаў акцыі былі паказаныя ў вечаровым выпуску дзяржаўных навінаў, аднак гледачы не даведаліся, што сталася з беларускім сцягам. Паводле словаў відавочцаў можна абмаляваць падзею. Усёй працэдурай на даху прэзідэнтавага дому кіраваў Іван Іванович Цецянкоў, начальнік гаспадарчага ўпраўлення адміністрацыі прэзідэнта. Ён ужо трымаў на пагатове нажніцы, каб, зрабіўшы некалькі нарэзаў, разарваць упоперак бел-чырвона-белы штандар на шматкі шырынёй 10-15 сантыметраў. Колькі кавалкаў атрымалася, невядома. Супрацоўнікі адміністрацыі і рабочыя атрымалі шматкі ў якасці сувенэраў з подпісам самого Івана Івановича Цецянкова з датою 16.05.95 і часам 16.00. Беларусь не першая краіна, якая мяняе сваю сімволіку. Гістарычныя паралелі на гэтую тэму у каментары нашага менскага карэспандэнта Валянціна Жданко. У гісторыі апошніх дзесяцігоддзяў змена сімвалаў праводзілася пераважна ў краінах афрыканскага кантыненту і паўднёва-ўсходняй Азіі. Для прыкладу, у 80-90-е гады новыя сцягі ўзняліся ў Зімбабве, былой паўднёвай Радэзіі, Намібіі і Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы. Еўрапейскія краіны сваіх гістарычных сімвалаў не мянялі і не мяняюць. Рэдкае выключэнне нацысцкая Нямецчына 30-40-х гадоў, але прыдуманы фашыстамі чырвоны сцяг з чорнай свастыкай кануў у нябыт разам з Адольфам Гітлерам, а нямецкі народ уз'яднаўся пад сваімі гістарычнымі сімваламі, чорна-чырвона-жоўтым сцягам і гербам у выглядзе чорнага арла на залатым полі. Працэдура змены сцягу ў Менску над рэзідэнцыяй прэзідэнта, па сутнасці галоўнага сцягу краіны, была вартая гісторыі стварэння і зацвярджэння гэтага сімвалу. Некалькі рабочых у брудных спяцоўках узабраліся на дах будынку адміністрацыі і паднялі гэты сцяг. На працягу стагоддзя над Менскам лунала шмат сцягоў. Расійскі трыкалор, бальшавіцкі чырвоны з абрэвіатурай БССР, БССРовскі чырвона-зялёны з белым арнаментам, а бліж яшчэ, прынамсі, 3 акупацыі з іх сімволікай. Цяпер вось сцяг лукашэнкаўскі, амаль савецкі, толькі са змененым колерам арнаменту і без сярпа з молатам. Што ж, перажывём і гэты.
Вынікі рэферэндуму былі моцным ударам па нацыянальна-дэмакратычных сілах. Уласна, дзеля гэтага ён і праводзіўся. У знак пратэсту пра сваю адстаўку з пасады дарадцы ў апараце кабінету міністраў заявіў паэт Геннадзь Бураўкін. Геннадзь Бураўкін былы прадстаўнік УАН Рэспублікі Беларусь, а яшчэ перад гэтым БССР. На вашу думку, як зменяцца адносіны ў свеце да Беларусі пасля вынікаў рэферэндуму? На жаль, я думаю, што у лепшы бок адносіны да нас не зменяцца. Я хочу спадзявацца, што у света хопіць розуму і разумення, каб да Беларусі не павярнуцца зусім спіною. Яны, безумоўна ж, павінны неяк раскладаць сітуацыю ў нас, складаную сітуацыю. Але тое, што мы так хочам вярнуць тое, што гістарычна прайшло, я маю на ўвазе і сцягі, і гербы, і тым болей, так сказаць, тыя законы, якія былі, і якія сёння па-рознаму можна пра іх гаварыць, па-рознаму іх ацэньваць, але яны ўжо пройдзены гісторыі этап. І тое, што мы вось дужа хочам вярнуцца назад, дужа чапляемся да таго, што аджыло, не аддзяляючы ў тым, што аджыло добрага ад дрэннага, ўсё цалкам. І часта наадварот дрэннае, часта наадварот павярхоўнае бяром, а не тое добрае, што было, безумоўна, у нас за тыя гады, якія мы пражылі як Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка. Гэта ніякім чынам аўтарытэту рэспублікі нашай, дзяржавы нашай беларускай не паспрыяе. Прагноз Геннадзя Бураўкіна спраўдзіўся адразу ж. Рэферэндум быў моцным ударам па міжнародным ранаме Беларусі, і ў тыя дні заходняя прэса напісала, што краіна адкінутая ў старыя камуністычныя часы. Я ж цяпер нагадаю словы былога члена Канстытуцыйнага суду, доктара юрыдычных навук прафесара Михаіла Пастухова. Ён зазначыў, што адно толькі збіццё дэпутатаў парламенту ў часе прызначэння рэферэндуму робіць вынікі гэтага рэферэндуму юрыдычна нікчэмнымі. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.